Куды пойдзе Расія ў наступныя 6 гадоў? Ці вызначае гэта тон перадвыбарчай кампаніі і ці збіраецца Расія ваяваць? Пра ўсё гэта ў сённяшняй зоне свабоды. А ў ёй удзельнічаюць Юрый Дракахруст і вядучы тэлеканалу «Настоящее время» Тимур Олевский из Менску. На сувязі з намі Валянцін Жданко. Таксама ў сённяшняй нашай праграме. Голас народу. А пытанне ў Менску. Ці хацелі б вы, каб Расія кіравала светам? Однозначно. Россия самая сильная держава. А мы с Россией. Голас свабоды. Падарожжа ў БНР. Відэацыкль перадачаў Сергея Шупы і Алены Радкевіч пра падзеі 100-гадовай даўніны. Пасля прыйшлі немцы і забралі ў народнага сакратарыяту грошы таго самага менскага казначэйства. Беларусы іх больш ніколі не пабачылі. Тимур, вось дзякуючы таму, што як бы расійскія тэлеканалы прысутнічаюць у Беларусі, беларусы таксама назіраюць за гэтай кампаніяй, глядзяць гэтай перадачы. І хаця здавалася б усім, што вынік вядомы, хто пераможа, тым не менш, ну, ёсць вот нейкія эмоцыі, спрэчкі там вядуцца, ведаеце, плачуць у тэлестудыях, вадой там плескаюць адзін на аднаго. Ёсць нейкі тон гэтай кампаніі. На вашу думку, вот, ці ён штосьці сведчыць пра тое, што ў Расіі адбудзецца пасля? І вот мы таксама, бачыце, назіралі розныя вот гэтыя пытанні, яны яшчэ прагучаць у нашай сённяшняй перадачы. Можа, гэта якраз такі тое, што людзі хочуць у Расіі: не заробкаў, не там якасную медыцыну, а сапраўды вялікую дзяржаву. Я думаю, что нет. Сейчас люди как раз хотят медицину и чтобы денег немножко платили побольше, потому что нищета наступает. Но предвыборная кампания – это такое шоу, оно закончится, и все о нем забудут. Это надо просто понимать, что после 18 марта совершенно будет неважно, кто как плакал. Просто поменяется сетка телевещания. Интересно, что ну вот я на истории Солсбери с отравлением, мне кажется, и ответом Англии понял, что неуловимо поменялось в России, и это очень легко поймать. То есть до сих пор всегда была группа людей, которая как бы наблюдала на происходящее в стране со стороны. Такие, знаете, люди из внутренней эмиграции, которые могли себе позволить смотреть на противостояние между Россией и Западом и говорить: «Да вы с ума сошли», или там: «Да что вы делаете?» Ну, в общем, как-то. А сейчас, когда Запад по-настоящему стал воевать с Россией, ну, то есть сейчас уже понятно, что Британия больше не может стоять в стороне и просто смотреть. Они уже становятся частью вот этого вот. Россия заставила с собой воевать. Это пока холодная война, но это война, так или иначе. И люди, находящиеся на территории, они должны сплотиться вокруг флага. То есть, если раньше был кто-то, кто мог посмотреть на это со стороны и сказать, что вы делаете, то сейчас таких людей не будет, потому что это касается каждого. Кому-то обидно, что Америка говорит, что Крым – это Украина, и они готовы воевать за это. Кому-то обидно, что кто-то говорит, что российские хакеры вмешались в американские выборы, они в это не верят, над этим смеются, и им это обидно. А кому-то обидно, что визы не дают последним из тех, кто мог стоять в стороне. И теперь и они тоже становятся частью этого противостояния. В этом смысле вот мой коллега вот Олег Кашин сегодня написал, что в России будет холодная гражданская война между людьми, которые будут между собой спорить, но точно совершенно все станут частью противостояния с Западом, потому что либо ты там, либо ты тут. Но мне кажется, даже гражданской войны не будет. Просто всем придется сплотиться вокруг Путина сейчас. Вот давайте якраз таки пра Пуціна і пагаворым. Юры, да вас пытанне. Вот мы бачым такое, ну, все-таки шоу адбываецца, хаця Пуцін не ўдзельнічае у розных дэбатах, як яны называюцца, тым не менш, вот у аўтарытарнай краіне навошта гэта все аўтарытарныя лідары робяць такі спектакль? Ужо хто, але яны дакладна ведаюць, хто ў гэтых выбарах пераможа. Ну, ведаеце, это сапраўды рытуал, але это не пусты рытуал, это не бессэнсоўны рытуал. Это ў пэўным сэнсе такая як бы чарговая каранацыя. Так, хто выйграе каранацыю, заўсёды вядома, там увогуле адзін чалавек. Але сказаць, што каранацыя – это ўвогуле нішто, это не нішто. Вот новы царь, новы кароль, і людзі цікавяцца, а вот што ж ён прынясе? Юрий, вы знаете, вы думаете, что это коронация, а мне кажется, коронация давно была. Мне кажется, это проводы. Ну, магчыма, і проводы, доўгія, але проводы. Як бы проводы в апошні раз. І ўсё ж таки тады ўзнікае пытанне, а з чым гэты сыдзе? І таму ўсё ж таки парадокс палягае ў тым, што аўтарытарныя кіраўнікі на выбарах, якія не выбары, часам паводзяць сябе так, як нібыта это выбары. По инерции. То есть, што яны павінны заваяваць народную любоў. Яны павінны паказаць, як у Шалкевіча. Куда же цяпер у ядры ее маму краіну сваю павяду? На гэтае пытанне як-то даводзіцца адказваць. Так было в Советском Союзе, ведаеце, выборы адбываліся таксама намінальна. Да, і адказы, ну, даюцца такія, як яны адчуваюцца. Вот этот путинский отказ, калі он, так сказать, там шесть ракет всем показал, ну вот как бы народ, чтобы адчуў: вот абаронцы, вот якія мы крутыя, вот якой я крутой. У рэшце рэшт, па сутнасці, ён бы мог перад пачаткам выбараў в Кремле просто в спячку впасть, как русский медведь, и спать. И он бы выиграл их, и прыкладна так же. Але вот этой асаблівасці ритуала прымушаюць изображать сябе, так бы мовіць, электаральнага змагара. Кандыдата. Ну, так Зараз, прабачце, одну хвіліначку, давайте зараз у Менск вернемся, там Валянцін Жданко нас чакае ўжо. Валянцін, вы недавно написали блог про то, як вы наведалі Москву і там, у прыватнасці, мемарыял вось ахвярам сталінскіх рэпрэсіяў. І вот істотная адрознасць Беларусі ў тым, што ў Расіі сапраўды такія вось помнікі адкрывае прэзідэнт, патрыярх. У Беларусі гэта хутчэй немагчыма, пра Беларусь кажуць як пра рэлікт Савецкага Саюза, ведаеце, як пра савок. А вот што можна сказаць пра Расію ў гэтым кантэксце? Ці робіцца яна ідэалагічна, ці, скажем, больш, менш савецкай, і ў чым гэта праяўляецца? Ведаеце, яна становіцца меней савецкай, але затое значна больш імперскай. Будучы ў Москве, я вот наведаў не толькі гэты мемарыял, конечно, тое, што такі мемарыял у Менску уявіць на сёння немагчыма. Я праз доўгі прамежак часу, апошні раз я быў у Москве і так дэталёва вывучаў яе гадоў 30 таму, дык вот я доўга вандраваў у ваколіцах Крамля, параўноўваючы яго, тое, што я цяпер бачу, з тым, што бачыў 30 год таму. І я ўбачыў пантэон расійскіх імператараў у ваколіцах Крамля. Это помнікі, якія паўсталі пераважна ўжо ў пуцінскую эпоху. Тым, хто там жыве, можа, это так незаўважна прайшло, звыкла штодня бачыць, а вось свежаму воку это вельмі заўважна. І гэты пантэон складаецца з імператараў, цароў, якія былі заваёўнікамі, якія пашырылі межы Расійскай імперыі. Гэта велічныя манументы Пятру Першаму, Александру Першаму, Александру Другому, зараз зусім нядаўна, год таму, Владимиру Святому Хрысціцелю. Усе яны ў непасрэднай блізкасці Крамля, это велічныя, дарагія манументы. У пэўнай ступені гэта такія верставыя слупы, гэта арыенціры, сімвалы пуцінскай эпохі, тое, на што ён арыенціруецца ў гісторыі. І адначасова у Крамлі, вот былыя савецкія грамадзяне добра памятаюць ты помнік Леніну на тле крамлёўскіх сініх елак. Гэты помнік знік з Крамля. Таксама знакавая такая падзея. Ён пераехаў, быў перавезены, дамантаваны у ленінскія падмаскоўныя Горкі, дзе Ленін памёр. Я б сказаў, што вот гэтым пазначаны як бы такі ідэалагічны курс, якім рухаецца сённяшняя Расія, якім яна будзе рухацца, пакуль прэзідэнт Пуцін застаецца пры ўладзе. І вось гэты курс, ён для Беларусі нічога добрага не паказвае у будучыні. Бо ясна, што Пуцін хоча быць паслядоўнікам гэтых асобаў, гэтых расійскіх імператараў, якія пашырылі імперыю. І ягоная палітыка, у 4 гады якраз мы адзначаем з часу анексіі Крыма, яна будзе працягвацца. Яго застаецца час, каб паставіць яшчэ одну нейкую кропку ў сваім цараванні. І для былых імперскіх ускраін, для сённяшніх незалежных дзяржаў гэта не абяцае нічога добрага, бо у любы момант можа адбыцца нешта падобнае. Апошні раз, выступаючы 1 сакавіка перад дэпутатамі Дзяржаўнай думы, Пуцін дакладна, з бухгалтарскай дакладнасцю пераказаў, пералічыў усе страты, якая панесла Расія, хоць, уласна кажучы, это быў распад Савецкага Саюза, але там было дакладна названы лічбы, кіламетраў страчана. Звароту да Пуціна, да федэрацыі еще мы звернемся. А вот у мяне пытанне все-таки да Тимура. Валянцін все ж таки беларус, які часам, скажем, там бывае у Москве, бачыць яе, вы все ж таки там пражылі доўгі час, так, ведаеце яе знутры. Ці сапраўды... Был только что недавно. Так, вот мы еще таксама это праз хвілінку узгадаем. А скажите, калі ласка, вот. вот больш савецкай ці сапраўды імперскай? Ну, на самом деле, мне просто кажется, что неправильно говорить, что Путин строит империю. Путин построил империю. Просто колонии чувствуют, что империя появилась, когда ее захватывают, колонию, а на самом деле империя появляется раньше. И сейчас Путин не империю строит. Путин вот в следующем избирательном цикле... Путин же был разный. Был Путин, который строил демократию. Был Путин, который разочаровался в Западе. Потом был Путин, который построил империю. Вот он строил ее с 12 года до сейчас. А сейчас Путин уходит. Путин строит пирамиду фараона, которая должна остаться после его смерти. Это его посмертный, потому что те же понятно совершенно, что Путин навсегда, до гробовой доски, там 6 лет, 12, 24, неважно. И Путин строит свою пирамиду, и вся логика Путина, она, конечно, мне кажется, сейчас связана с его культом личности. Что останется после него? В этой логике, кстати, это довольно разрушительная логика, потому что в этой логике лучше, чтобы после него не осталось ничего, чтобы он остался самым великим в этой истории. Но в этом смысле есть немножко что-то от Сталина, хотя это глупо сравнивать Сталина и Путина, но у него ведь тоже очень много было подложено мин, например, в межнациональные отношения, которые выстрелили после него. Вот что-то подобное сейчас. Путин строит пирамиду, и все мы должны строить пирамиду с Путиным. А кто, знаете, когда страна строит пирамиду, кто самый главный? Не фараон. Фараон уже мысленно в гробу там лежит. А на самом деле самый главный урядник, который распоряжается строительством. Вот сейчас страной распоряжаются урядники, которые отвечают за поднос и установку каменных блоков. Тимур якраз узгадаў пра тое, што ён быў недавно ў Маскве, вярнуўся адтуль, сапраўды мы бачылі яго рэпартаж з Масквы. Больш за тое, мы бачым Тимура Алеўскага, які бачыў людзей, якія бачылі ў Лужніках Пуціна. Так што вот я так бачыў гэта таксама матэрыял, фантастычны проста стрым быў. І вот мяне ўразіла адна рэпліка маладой удзельніцы на гэты мітынг. Давайте зараз мы паглядзім эту рэпліку. Мой лучший друг – это президент Путин! Мой лучший друг – это президент Путин! Мы сильны, мы непобедимы. Россия правит миром! Ура! Так. Тимур, скажите, гэта вот сапраўды мара часткі расейцаў, ці, магчыма, сапраўды это некая советская инерция, что да, мы правим мир, мы не переставали по великим рахунку? Ну, во-первых, на самом деле долго не правили и были очень несчастны из-за этого, а теперь стали править, и это на самом деле, ну, это вот результат, на самом деле, ну, мне кажется, вот конца строительства империи. Сейчас и это выглядит довольно привлекательно. И почему... Не знаю, мне очень трудно, я когда это слушал, мне иногда в какой-то момент я ловил себя на мысли, что мне не сразу легко поверить в то, что это происходит на самом деле, всерьез, потому что эта девушка, она не за деньги это все делает. Ей, правда, это нравится. Она смеялась, но уже весело просто. Да, но это похоже на футбольный матч. Понимаете? Лужники, да. Нет, это похоже на футбольный матч. Просто Россия участвует в таком глобальном футбольном матче, потому что Россия все-таки не всерьез немножко воюет. Юрий, все только начинается. Только начинается. Юрий, як вы думаете, все-таки сапраўды, ну, можа, мара, можа такая быць у кожнага чалавека, схаваныя мары бываюць розныя, але насамрэч ці яна правіць мірам, ці гэта, скажем, некая там частка праўды прынамсі? Ну, в тым сэнсе, што... Ну, Пуціна называюць, Тайм называе чалавекам года, ведаеце? Яна адна, зразумела, не правіць светам. Варта сказаць, што Расія займае значнае месца у, так бы мовіць, кіраванні светам, хаця па шчырасці яна і заўсёды яго займала. Вось. Але вот этот настрой, ён, зразумела, вельмі ўражвае і, ну, так вот, скажем, беларускімі вачыма на гэта глядзець даволі так, скажем, небяспечна. Гэта, знаете, в принципе, а я вам, знаете, одну вещь хочу напомнить. Если знаете, была такая история с провокацией НАТО, когда в Советском Союзе придумали запустить дезинформацию в Советский Союз, что существует у Америки какой-то танк, стреляющий ракетами из ствола. Совершенно бессмысленный. Но военные эту информацию поверили и построили такой танк, потратили кучу советских рублей на то, что... Дело в том, что в картине мира Путина действительно существует закулисное мировое правительство. Он точно в это верит. И люди вокруг него точно в это верят. Но поскольку бесполезно ему объяснять, что это не так, он просто взял и построил такое закулисное правительство, как этот танк. И в нем он, конечно, управляет миром. Так, вот Юру згадаў про вочы беларусаў. Давайте запытаемся конкретно у беларусаў. Дакладней, мы уже запыталіся, і зараз мы побачым адказы. Ці хацелі бы вы, каб Расія кіравала светам? З такім пытаннем наша карэспандэнтка звярнулася да мінакоў на менскіх вуліцах. Ці хацелі б вы, каб уплыў Расіі распаўсюджваўся ў свеце, каб Расія, можа быць, там кіравала светам? Ці добра гэта было б? Ну, знаете, я да, наверное, за то, чтобы мы воссоединились. Ведь я, так сказать, родилась в Советском Союзе. Однозначно. Россия самая сильная держава, а мы с Россией. Вы знаете, я сама россиянка, поэтому, естественно, все, о чем вы говорите, было бы для России очень хорошо. Конечно. А чаму? Ну, я не знаю, как-то мы, как будто бы родственники, не знаю. Все время же было одинаково Россия и Белоруссия, так что я совсем не против России. Пусть будет. Однозначно. А чаму? Почему? Ну, потому что мы были в составе России, и у нас это осталось. А мы не единое целое. Так что тут другого варианта у нас нет. Все, чем может похвастаться Россия, это тем, что у них сейчас относительно лучше, чем было в 90-е. Хотя, по сути, если исключать Москву и Питер, ничего лучше не стало, и это всего лишь то же самое, что было при Советском Союзе, игла нефти и газа. То есть, как мировой лидер, Россия из себя ничего не представляет, ее только боится мир. Вот калі б Расія кіравала светам, вот якія прынцыпы яна могла б распаўсюдзіць? Абсолютно все. В России есть любые энергоресурсы. Прокормить, если свои земли они начнут возделывать, а прокормить себя могут. Энергоресурсы есть, что еще нужно? Ничего. Еще олигархи, если свои активы назад вернут, однозначно будем жить очень хорошо. Ну, много критики, конечно, в адрес Путина, но я его просто уважаю как человека, как действительно очень сильного лидера, который прекрасно понимает вообще, что он делает. Может быть, не все его шаги одобряются, но, в принципе, приходит все это к результату хорошему. Все нормально. А як вы думаеце, вось якія прынцыпы Расія могла б у свеце распаўсюдзіць і чаму б это добра было? Ой, не, я не знаю, я в политике не разбираюсь, тут я не знаю, на этот вопрос не знаю. Мне кажется, наверное, мир во всем мире. Вот это, наверное, главное сейчас, чтобы было спокойно везде и мирно. Мир и дружбу, независимость, однозначно. Гэта было меркаванне на Менскай вуліцы, магчыма, не рэпрэзентатыўнае, але зараз Валянціну Жанко давядзецца аддувацца за Менск, паколькі ён у Менску. Валянцін, як бы вы пракаментавалі гэта ўсё? Ці сапраўды это блізка да праўды? Вельмі адметныя адказы, і ясна, што яны ў цэлым адлюстроўваюць грамадскія настроі значнай часткі беларускага грамадства. Ясна, што у пэўным сэнсе это наступства таго, што мы знаходзімся фактычна ў адзінай інфармацыйнай прасторы з Расіяй, што беларускія тэлегледачы глядзяць тыя самыя інфармацыйныя, прапагандысцкія, аналітычныя праграмы першага, другога, трэцяга каналаў расійскае тэлебачанне НТВ. Усё это даступна, усё это штодня транслюецца і штодня выхоўвае і пераконвае беларускага гледача. Хаця, з другого боку, і дзіўнавата, што гэтыя людзі, значная частка якіх памятае Савецкі Саюз і памятае, як тая савецкая імперыя кіравала няхай не цэлым светам, але паловай свету, як гэта ўсё адбывалася і чым гэта ўсё скончылася. Тыя самыя людзі, якія гэта памятаюць, яны зноў гавораць пра неабходнасць велічы, пра неабходнасць таго, каб Расія кіравала светам. Это значыць, што тыя грамадскія настроі, якія сёння пануюць у Расіі, яны ў значнай ступені уласцівыя і беларускаму грамадству. Это вялізная небяспека для незалежнасці, для дзяржаўнага суверэнітэту Беларусі. Сёння это разумее нават улада беларуская, якая вот зараз дала дазвол на святкаванне стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі, чаго раней цяжка было ўявіць. Пра гэта гаворыць і Лукашэнка. Ён разумее, наколькі гэта небяспечна. І гэты апошні тэрмін Пуціна, ён можа быць выкарыстаны дзеля нечага падобнага, што адбылося з Крымам, з анексіяй Крыма. Гэта лёгка можа быць рэалізавана ў сённяшніх умовах. І гэта вялізная пагроза для будучыні Беларусі як незалежнай дзяржавы. Дзякуй, Валянцін. Юры, гэта, на вашу думку, сапраўды вось прадстаўляе нейкую карціну беларусу? А можа, людзі сапраўды сказалі вот, і запыталіся, каб адчапіліся ад іх, ведаеце, як беларусы умеюць? Не, я думаю, што ў значнай ступені, конечно, это прадстаўляе карціну, але як бы інтэрпрэтацыя этой карціны у меня істотна іншая, чым у Валянціна. Па сутнасці, ніхто з людзей не адказаў наўпрост на тое пытанне, якое ім было Партызаншчына зададзена. Беларуская такая. Не, Не, не партызаншчына, і не я таму, уверен. што яны его не пачулі, а таму, што як бы іх культурны код просто не ўспрымае такую пастаноўку пытання, такое бачанне, потому что мы бачылі, на якім драйве гэтая дзяўчына, і не она одна. Мы правим светом, мы всех порвем, мы можем паўтарыць. І что мы чуем от белорусов, которых пытают: вы тоже готовы всех порвать? Ой, как бы оно было спокойно, ой, как бы был мир, мы любим Россию. А вот этого вот драйва они просто не чуют и сами абсолютно его не адчуваюць, его нема. Вот в этих отказах ни один из отказов, и он вот этого, то есть, что в России, я не скажу, что вся Россия, но значная частка реально на таком драйве. В Беларуси этого просто нема. Короткая реплика. Но интересно, что и в России, и в Беларуси не отвечают на вопрос, если мы правим миром, то зачем? Ну, потому что править миром — это вообще-то большая ответственность. И для этого нужно иметь какую-то миссию, которая Ну і хочет класна, до всех. Весело. До всех. Так людзі ўспрымаюць это на такім узроўні, што мы самыя лепшыя, ведаеце, ну, кожнаму хочется быць самым лепшым. Падазраю, што большасці прынамсі. То есть, понимаете, какая штука? Тогда получается связи. Самый лучший тот, кто всех сильней. А в 21 век доказывает, что это не так. И уже очень довольно настойчиво это делает. Давайте зараз паглядзім, хто лепшы, беларускія ўлады ці расійскія, вось у плане маніпуляцый і рэпрэсій. Якраз такі летась, 25 сакавіка, беларускія ўлады разагналі жорстка вельмі вось акцыю, якая мелася адбыцца з нагоды Дня Волі і вот тады ўсіх маршаў недармаедаў, а літаральна праз дзень, 26 сакавіка, тое самае адбылося ў Расіі. Давайте зараз паглядзім Менск, Дзень Волі, 25 сакавіка. Гэта быў Менск 25 сакавіка 17 года. Зараз паглядзім, як эстафету 26 сакавіка прыняла ўжо Масква. Ну, у плане рэпрэсій шмат у чым падобнае, а вось давайте зараз, Тимура, пагаворым пра іншы бок медаля, пра, скажем так, маніпуляцыі, якія адбываюцца вось падчас прэзідэнцкіх выбараў у Расіі. Мы зараз бачым вось Ксенія Сабчак, бачым Грудзініна. Многія лічаць, што гэта такія людзі, которые меліся вот замяніць, скажем так, Навальнага або просто стварыць такую масоўку перад выбарамі. У Беларусі была падобная сітуацыя, калі не дапусцілі да выбараў у гэтым годзе Міколу Статкевіча, а дапусцілі, напрыклад, Тацяну Караткевіч. Навошта ўвогуле вось аўтарытарнай уладзе такія, скажем, героі, як Сабчак, там, скажем, Караткевіч, яны што, не ўпэўненыя ў сваёй нейкай магчымасці перамагчы? Гэта некая форма дыялогу з грамадствам, як вы это патлумачылі? Мне трудно на это ответить, потому что я понимаю, что Ксения Собчак, скорее всего, всерьез участвует в этой избирательной кампании, но, возможно, она примеривается не на эту победу, а на какую-нибудь свою будущую политическую карьеру. А то, что любой человек, который участвует в этой предвыборной кампании в отсутствии Навального на выборах, легитимизирует выборы нечестные, потому что они нечестные просто потому, что главный оппозиционный кандидат в них не участвует. В этом сомнений совершенно никаких нет. Ну и тактика Навального забастовка избирателей, может быть, даже и вызовет какой-то там горячий отклик в душах россиян, узнаем это в воскресенье. Надо точно понимать просто, что все это... Знаете, а россиянам нельзя выбирать президента. Россиянам можно выбирать человека, который, как я уже говорил про пирамиду, который будет стоять первым, тянуть вот... Это советская демократия, это когда вот можно стать муниципальным депутатом и управлять дворниками. Можно. Можно выставить вперед человека, который будет представлять трудовой коллектив. Можно. А выбирать президента пока нельзя. И поэтому все, что происходит сейчас на выборах, это немножко смешно. Юрый, вось Валянцін на пачатку узгадаў пасланне Пуціна федэральнаму сходу, і там гучала пагроза вот свету нейкай цудай зброі расейскай. Але ў той же час у першай частцы гэтага паслання, якое, скажем, менш цытуецца, там было пасланне пра ўнутраную палітыку Расіі, там не было ніякіх, скажем так, анонсаў радыкальных змен, ператварэння Расіі ў Паўночную Карэю. Як гэта адно з другім звязана? Дзе тут праўда, а дзе хлусня? Ну, я думаю, што праўда ўсё ж такі ваенная частка. Гэта рабіцца будзе. Прынамсі, гэтыя, так бы мовіць, як у Расіі кажуць, панты будуць кідацца, хаця насамрэч это не праграма вайны. І в этом сэнсе шмат хто, дарэчы, з расійскіх экспертаў пішуць пра тое, што гэта падыход, падштурхоўванне Захаду да Ялты-2. Это некая великая биг-сделка, так сказать, в выніку якой будет России счастье. Но она тоже существует только в голове одной стороны этого странного. Я просто про то, что мэта гэта, мэта не разбомбить Америку, так. Безумоўна. Давайте вот зараз до Валянціна звернемся ў Менск. Трошачкі зменім тэму, але нам все-таки ўрэчышча расійска-беларускіх адносінаў. Быў кліп Шнура і Галыгіна пра 8 сакавіка, цяпер расейцы навучацца, як называецца па-беларуску март. І, ведаеце, там цікавае было сфармавана пытанне вось на радыё «Свабода». Ці Шнур для беларусаў свой, а калі шырэй, ці вось расейцы для беларусаў свае? Ці яны робяцца больш сваімі, ці менш сваімі, Валянцін? Ну, супольнае існаванне, супольнае жыццё на працягу 200 гадоў у адной дзяржаве, яны, конечно, не маглі, не могуць не адбіцца. І ясна, што у сілу гэтых прычынаў, у сілу русіфікацыі ўсяго грамадскага, культурнага жыцця, многія лічаць сваімі сваю тую культуру, і масавую культуру, у тым ліку, асабліва з улікам фактычна адзінай інфармацыйнай прасторы аднаго і таго ж тэлебачання. Таму адметнае тут у гэтай сітуацыі тое, што Шнуры, это група «Ленінград», якія вельмі папулярныя і ў Расіі, і ў Беларусі, яны выкарысталі беларускую мову, трасянку дакладней. Это таксама адлюстроўвае нейкія тэндэнцыі. Раней цяжка ўявіць, што гэта адбылося б. Але, ну, тая гарачая дыскусія, яна як бы адметная. Ясна, што тая лексіка, якую выкарыстана ў гэтым кліпе, ў гэтым сюжэце, яна свая і ў Беларусі. Расійскі мат за 200 гадоў, ён так дастаткова трывала атабарыўся ў Беларусі. Але з другого боку, вы бачыце, як асабліва маладая актыўная частка моладзі, грамадства, як яна выступіла з асуджэннем таго, якім чынам адбываецца папулярызацыя расійскай культуры такога кшталту ў Беларусі. І гэта вылілася ў размову пра нацыянальны гонар беларусаў, пра нацыянальную адметнасць беларусаў. Дзякуй вялікі. Юрый, вельмі коратка, адным сказам. Свае больш, свае менш, ці ўсё так, як і было? Свае і не свае. Свае, так, Валянцін мае рацыю, культурна, і шмат чым іншым. І, дарэчы, кліп этот беларусы рабілі, там вот каманда, якая рабіла, у значнай ступені беларусы. Але, ведаеце, я прыгадваю знакамітае вызначэнне нацыі Эрнста Рэнана, што нацыя — это не мова, нацыя — это не кровь, нацыя — это лёс. А вот наконт лёсу і в тым ліку вот это апытанне мне, напрыклад, показывало, што у беларусаў няма уяўлення, што іх лёс — это лёс расіян. Цімур, апошняе пытанне, коратка адказ. Ці маюць перспектыву ў Расіі пратэсты супраць уладу? Так Навальны арганізоўваў, ці гэта штосьці можа азначаць яшчэ? Ну, думаю, что имеют определенный смысл они, но не думаю, что они имеют какой-то... Ну, понимаете, какая штука? Сейчас протесты существуют не для того, чтобы что-то поменять в отношениях между властью и людьми, а для того, чтобы люди просто могли пересчитаться. Я говорю, что... И говорил в этой программе, что, как мне кажется, меняется просто сознание людей и перестает... Уже нет тех, кто не вовлечен в это противостояние с Западом, навязанное, и чем протесты нужны просто для того, чтобы люди могли увидеть, что они не одни. Вот только ради того, чтобы выйти на улицу и посмотреть, что у нас еще есть там сколько-то человек. В этом, наверное, большой смысл. Ой, простите, я упал что-то. Дзякуй вялікі вам. Выбары сканчваюцца, але жыццё працягваецца, у тым ліку і палітычнае, і людзі, і народы ўсё ж такі маюць гэты выбар. Такі быў кантэкст тых падзеяў, пра які сёння мы разам з Цімурам Алеўскім, Юрыем Дракахрустам, у Менску з Валянцінам Жданко думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам. Гісторыя, трактоўка заўсёды была зброяй у барацьбе за будучыню. Гістарычныя фэйкі змянялі гістарычную праўду, змянялі рэальнасць. Некаторыя дзяржавы нават абвяшчаліся фэйкамі. Так, як, напрыклад, гэта было з Беларускай Народнай Рэспублікай. Успомніць падзеі 100-гадовай даўніны дапаможа зараз нам відэацыкл, чарговая частка відэацыклу Сергея Шупы і Алены Радкевіч. Стварэнне дзяржавы справа не толькі і не столькі духоўная, колькі матэрыяльная. Узнікае непазбежнае пытанне, адкуль БНР брала грошы. Бальшавікі спехам паўцякалі з Менску 19 лютага 18 году, не паспеўшы толкам запакаваць з сабой нічога матэрыяльнага. Народны сакратарыят БНР нацыяналізаваў касу менскага казначэйства, у якой на той момант было каля 300 тысячаў царскіх рублёў. Пасля прыйшлі немцы і забралі ў народнага сакратарыяту грошы таго самага менскага казначэйства. Беларусы іх больш ніколі не пабачылі. Але тут на дапамогу прыйшла Менская гарадская дума, якая падтрымала маладую беларускую ўладу і выпісала ёй хоць сціплае, але хоць нейкае фінансаванне. Такія былі першыя крыніцы фінансавання Беларускай Народнай Рэспублікі. Наступныя этапы бюджэтнай дзейнасці былі звязаныя пераважна з беларускай дыпламатыяй. Ужо на другі дзень пасля 25 сакавіка у Кіеў была высланая надзвычайная дыпламатычная місія на чале з юрыстам Александрам Цвікевічам. Галоўным дасягненнем беларускіх дыпламатаў было не дыпламатычнае прызнанне, да этого так і не дайшло, а атрыманне грашовай пазыкі ад ураду Украінскай Народнай Рэспублікі. І лік там ішоў на мільёны карбованцаў. Улады незалежнай Украіны глядзелі на перспектывы незалежнай Беларусі з надзеяй і аптымізмам. Шчодрая фінансавая падтрымка працягнулася і ў 19 годзе, калі і адзін, і другі ўрад уже былі вымушаныя пакінуць свае сталіцы. З крэдытам 19 году звязаная амаль дэтэктыўная гісторыя. Бо нямецкі банк, дзе можна было абнаявіць выпісаны акрэдытыў, заявіў, што ў Кіеве ўжо новая ўлада савецкая, і выдаваць грошы адмовіўся. Каб уратаваць сітуацыю, урад БНР паслаў свайго кур'ера, а дакладней кур'ерку, 20-гадовую Аўгінню Алексючанку. Алексючанка нейкім дзівам прайшла туды і назад праз тры лініі фронту, паўсюль была арыштаваная, адусюль паўцякала, але ўрэшце выканала сваё заданне. Акрэдытыў перапісалі на аўстрыйскі банк. Але пазней, у канцы 20-га, урад БНР перабраўся ў Літву. Там была падпісаная міжурадавая дамова, на падставе якой урад атрымліваў фінансаванне ад літоўскіх уладаў, якія абапіраліся на яго ў змаганні з палякамі за Віленшчыну. Яшчэ адна крыніца фінансавання з'явілася ў 21 годзе ў Берліне, дзе была падпісаная дамова з экспартна-імпартнай фірмай «Івэг», якая дала ўраду пад малы працэнт на рэалізацыю розныя спажывецкія тавары. Тавары, пераважна адзення, былі вельмі дрэннай якасці, гандаль ішоў слаба, ну але пэўныя прыбыткі даваў. Вакол гэтых прыбыткаў узнік канфлікт, які ўрэшце прывёў да палітычных праблемаў і скончыўся адстаўкай ураду Вацлава Ластоўскага. Былі спробы атрымаць грошы з іншых крыніц, але ўрад у выгнанні, хоць і меў міністра фінансаў, але з самімі фінансамі заўсёды было цяжка. Адных грошай для пабудовы новай дзяржавы, канешне, мала. Але і без іх не выкрутка. Патрэбныя грошы. Чым болей, тым больш надзейнымі будуць дзяржаўныя падмуркі. Вы глядзелі чарговы выпуск перадачы «Падарожжа ў БНР». Наступная частка роўна праз тыдзень у гэты самы час.